Добрая раніца, панядзелачка вам, шаноўныя мае. Вось так. Цябе пачулі, адразу вырубілі, рада ўсіх бачыць. Што можа быць лепш? Сонейка, зяе, музыка грае. Аж мараньшых, спадзяюся. Так, адпаведна. Мы сёння будзем займацца каровамі, як гэта не дзіўна для кагосьці. Але так, ведаеце, факультатыўна, не пастаянна і не фанатычна, таму што ў нас шмат працы, у нас, дарэчы, кастрычнік, там у нас саспілі шмат культур, якія трэба будзе пазбіраць нам. Па кантрактах маецца на ўвазе, адпаведна, мы наколькі, я памятаю, скончылі з вамі перад тым, як увогуле сабраць нашу раджай травы, якая вырасла. Так, але ж вы ж не ведаеце, я ўчора сядзеў крыху і сабраў яе ўсю. Дзеля чаго, запытаецеся вы? Ну вось, каб не вытрачаць час на тое, каб сёння, бачыце, каровак гэтых падкарміць. Вось, яны у нас тут ляжаць, адпачываюць. Якія добрыя. Вось, я яшчэ дакупіў салому. І я штосьці не зразумеў. Я тут, я бачыце, яе пакасіў. Пакраіў, вось, ще ось так закінуў, тут закінуў, там закінуў, а яна тут не патрэбная, краці, я не разумею, што да чаго. Калі вось так паглядзець, то нібы ёю ўсё хапае, то бок гэта вось задаволеная абсалютная ежа. А ще да гэтага вось тут я не разумею, што, чаму, як, ну, карацей, будзем бачыць па ўмовах, бачыце, вось 0 літраў. Куды пхаць, не разумею, можа разберомся, можа не, там побачым. Так, касарка наша стаіць, тут стаіць, поле наше стаіць, там у нас усё гэтае, якія божых навоўна, закінутае, займаемся нашымі контрактамі. Правда? О, птушкі паляцелі, ля. Тут яны ў гульні, мабыць, яны адлятаюць, бо у нас все ж таки, нагадаю, кастрычніка. А вось у жыцці яны наадварот прылятаюць. Все добра. О, дарэчы, а вада тут ім патрэбная ці не? Чакай. Малако, салома, гной, жыжка. Так, ну вады ніякай няма. Ну і добра. Кромкачы, мабыць. Бо гэта не вырай. Правда ж? Так, звычайнае паскудства. Так, добра. Тут у нас што? У нас капуста падаецца, правда? Тут у нас будзе часнык. Гэта салата. Добра. Усё, тут у нас грыбы ўсё расце, малеча гэтая галеча. Яшчэ кволая і дробная. Таму будзем чакаць, пакуль яна начыня. Як бачыце, тут там таксама травы закінулі. Кантракты. Паехалі. Глядзець, што за кантракты маем. Унясенне угнаенняў не. Дзякуй. Саняшнік, добра. Толькі адзінае, што мяне хвалю, вось гэта малы фэнт. А вось гэта добры, так. І гэта соя. Бляха, вось, ну, добра ж камбайн, каб яго ўзяць. Вось для гэтых спраў. І гэтае можна, слухайце, 3900 будзе, правда? Амаль 4000 заробім з гэтага контракту. Які салодзенькі. Цікава, а соя у нас увогуле на мапе адна, і толькі вось гэтае поле. Ці можа болей? Каб хто ведаў, каб хто падказаў. Так, што тут яшчэ? Ёсць яшчэ сланечнік. Тут сланечнік, тут сланечнік. Так, і што мы маем? Два поле, 0,56, 0,67 гектараў. Разам гэта будзе 3600, за мінусам 800, гэта будзе 2800. Такое сабе, ведаеце. Давайте все ж таки вось гэтае будзем браць. Тут больш за ўсё. Можа нешта з'явіцца, пакуль будзем збіраць не сланечнік, выбачаюся, а сою. Тым больш, што, божа ж мой, паглядзі, якая прыгажосць. І камбайн. Ось так зачапілі. Куды мы ляцім? На поўнач. 34-е поле. Я мяркую, што нам не варта
шукаць. Вось так, адразу сюды праз бардзюры. Хлоп-хлоп-хлоп, хоп-хоп-хоп. Усё, паскакалі. О, профі, ой, вітанашкі. Гэта ж Філ, божух, на вітанашкі Філ. Ледзь згадаў. Як твоя справа, шаноўны мой? Што цікавага адбываецца ў тваім жыцці новага? Я спадзяюся, ўсё добра. Так, тут мы пакуль пакінем бота. Самі вось возьмем гэтага хлопца. Як табе кошты на паліва? Выходныя прайшлі толькі, га? Ты ж карыстаешся машыною, правда? Тебе ж ёсць машына, наколькі я памятаю. Та щоб було краще, звичайно, але завжди може бути гірше. Ох ти, бляха, оптиміст який. Вмієш ти підняти настрой. Але, ну я згоден, слухай, не треба сумувати, але вдома, бляха, неприємно. У мене, бляха, ну вже хутка. Уже хутка у меня здарыцца такое, что трэба будзе заправляцца, і я мяркую, што меркаваў. Вось літаральна на мінулым тыдні ці варта заправляцца, таму што у мяне там трошки меней за палову бака. І я сёння еду, бляха, і паліва просто на $0,5 ўверх. Пух! Піпец, добра, што машыну прадаў. А гэта ідэя, слухай. Трэба пра гэта падумаць. Ну, карацей, нешта апошнім часам на мяне навалілася. Ведаеш, вясна такая цікавая выдаецца, занадта шмат працы. Вельмі шмат працы, вельмі шмат праблем, якія трэба вырашаць. Дзякуй Богу, што нічога невырашальнага не маецца. Соя. Просто патрэбны час. Трэба яшчэ выдаткаваць час на стрымы. Было б добра, але ёсць невялічкае такое адчуванне, што магчыма рэгулярнасць стрымоў знікне на бліжэйшыя 4 месяцы. А 4 месяцы это амаль што лета. Паглядзім, карацей, паглядзім. Тут ще зранку мне трапіліся ў навінах вашыя навіны украінскія, маецца на ўвазе. Пра тое, што яны там нагнятаюць, але гэты сродак ён звычайна нагнятаў раней. Вось наконт гэтага пераходу усувалкі. Карацей, трэба паглядзець на польскія навіны. Сёння зранку яны абмяркоўвалі выключна паліўныя навіны. Што там адбываецца, карацей. Але краху напалохалі, паскуды. Чакай, да лета не будзе стрымэў? Не, будуць. Рэгулярнасць маецца на ўвазе. Калі у мяне зараз тут усталяваўся графік, што я зранку стрымлю з панядзелка па пятніцу, то на працяжу вось я буду ведаць недзе ў сераду чацвер, як яно складаецца ў мяне з праектамі. Ёсць рызыка, што будзе нерэгулярна. Можа, недзе ўвечары выйду, можа, недзе ў ранку выйду. Карацей, будзе складаней так падтрымліваць стабільнасць. То бок, калі будзе вольны час, тады буду стрыміць. Палі, раляты, якая ўраджайнасць высокая. Мы прайшлі толькі па перыметру поля, а ўжо 33% маем. Так що паціху, патроху. Гэтыя праблемы са стрымінгам вырашым. Все роўна, бачыш, я не ведаю, ці там глядзеў, не глядзеў на ютубе. Нейкія адпіскі пайшлі, мінулы тыдзень увогуле нейкі такія вельмі сумны.
Я не разумею нешта гледачоў. Добра было б, каб яшчэ каментары нейкія пісалі, ведаеш, што не задавальняе, то было б зразумела, а так. Хер поймёш. Так, Twitch прысылае нагадванне пра пачатак стрыму, так што норма. Ну так, ёсць у яго такая добрая фіча. А мне падаецца, на Ютубе таксама ё. Там нейкі званочак трэба націснуць. Вось, мне не падабаецца, што на мінулым тыдні колькі у меня было 300, я падышоў да таго тыдня, 346 было, але там было так, што 347 і 346 стала. Вось, і за мінулы тыдзень, бляха, мінус 3. Я такі, дзіўна. Якім гэта чынам? Чаму? Бо ніхто не залятаў з палітычных, з размовамі гэтымі, ведаеш, як звычайна бывае. Ты за гэтых ці за тых? Вось. Звычайна пасля такіх вось пытанняў і разважанняў адпісваюцца людзі, а тут на табе. Проста вось. Ой, карацей, засмуціла крыху. Вось. А ў астатнім дзякуй Богу. Жывыя, больш-менш здаровыя, цёпла стала нарэшце. Аднаўляем з жонкаю шпацыры штовечар, каб быць у строй. Хутка увогуле гэты плавальны сезон. Трэба крыху пушчу пазбавіцца з бакоў. Я пам'ятаю якогось зальотного на стрими по лонгдарку, який зайшов щось, вийожувався, що це не розумів білорської мови. Єбанько, ну так, так. А що з ними зробити, ну? Не розумієш, то не розумій, ну. Не хочеш вчитися, не вчися. Не, дякую Богу, слухай, останнім часом нейким, нешта я вже давно не пам'ятаю, каб заходили гэткія людзі. Уже, мабуть, месяц дакладна прайшоў з апошняга такого випадку. Раней я пам'ятаю, ось, до речі, як ти з'явився на каналі, пам'ятаєш у минулому годі? Ось у той час, ну вельми часто було всіляка лухти. Ось, яны зайдуць там, нешта павыбрыкваюць, нешта павыкідваюць. Яшчэ памятаю, быў нейкі чорт, які там спрабаваў выцягнуць інфу всялякую, колькі там гадоў. Штосьці тое, штосьці гэтае. А, яшчэ залазіць апошнім часам, памятаю толькі Віталя Коваля, чамусьці, які пастаянна спрабуе давесці нешта пытаннішкамі тыпу «скончы вось гэты верш нацыянальны». І там нейкі верш ад пісьменніка, ці паэта беларускага закідвае. Ці песню нейкую нацыянальную таксама, ну карацей. Такая пераверка на беларускасць дзіўная. Бо калі раптам не ведаеш, можа быць, тыпу лічыш, што не беларус у такім выпадку. Він з РФ быў, але як не разумееш, на што прыходзіць на беларускія стрымы. Ну так, так. Мне падаецца, апошні раз, калі хтось такі заходзіў, я так і казаў яму, што тыпу, бляха, ну да вас жа не ходзім на вашыя стрымы, не ебем вам галаву. Усё ж зразумела, што вы са сваім зэтнікамі там проста ўжо невыпраўляльныя. Але на якой халера вы ходзіце да нас, то бок, нібы там, ведаеш, увагі не хапае. Сумна жыццем.
Стрымченко, вітаначкі, дзякуй велічэзны. Дзякуй велічэзны. Стрымченко, ты ж штодзённа стрыміш, я бачу так часам, бо сяджу, працую і бачу, што недзе там у цябе пастаянна запушана. Ты так, я разумею, зарабляеш гэтым на жыццё, правильно? Да, плотно стрыміце пакуль що. Вось яна што. Пакуль такія планы. Ну, жадаю, зычу табе, каб гэтыя планы здзяйсняліся штодзённа. Каб стрымінг гэты прыносіў доходу як мага больш. Да зарабляння яшчэ далёка, аўдыторыю є час збіраць. Цікава, чакай, а колькі ў цябе ж было там апошнім часам? Мне каля 20 падавалася. Я неяк заходзіў у гледачоў. Ну так, это малавато, мне падаецца. Мне, наколькі памятаю, у Твічы ж яны там нейкую партнёрку прапануюць, калі 75 у сярэднім сядзець. Правильно? Табе яшчэ, ну, бляха, да халеры аўдыторыю збіраць. Так, 97% не улезе. Гэтая полосочка. О, Варвай з'явіўся, вітанкі. Вітанкі, шановны. Оп. Падымаем. Выціскаем. Перасядаем сюды. Давай. Но, заводься. Ён як цацачна зараз едзе, такі бзззз. Цікавы. Так, хвилиночку. Зараз пакуль яно будзе разгружацца. Так, вітанкі ўсім, над Іранам белы дым. Так, было такое. Мне падаецца, ўсё роўна гэта. Ой, з гэтым Іранам ябучым. Каб ім пуста было. Як табе кошты на паліва? Ці я тут адзіны, хто мае машыну? Таксама белы дым быў заўважаны над Манхэттанам. Інсайдеры кажуць, што кампанія JP Morgan набрала новага Эпштейна. Бляха, вам гэты чалавек не дае спакою. Цікавыя навіны, ну. ВРВ такое любіць. Дзякуй Богу, я пешаход в мегаполісе з развітым грамадскім транспартам. Так, то кошты вырастуць все роўна на білеты. На грамадскі транспарт павінныя ж. Надо рэагаваць на гэтае, інакш я не ведаю як. Даже калі заліпаў ферму, але праўда ў 25-ю не гуляў. Тут ёсць будаўніцтва, толькі купля. Не, тут, дарэчы, пра ферму, калі казаць о будаўніцтва, не, тут няма нічога будаваць. Толькі купляць і усталёўваць, па сутнасці, комплексы гэтыя. Вось, дадалі цяпліц, дадалі культур з
Механік тут змянілася, дарэчы, вада вельмі моцна і сезоны. Сюды. Так. Графічна падцягнулі, такі фейсліфт зрабілі. Так што ўсё больш-менш. Ну і вядома, ўсё роўна сама ванільная гульня, яна вельмі слабая. Тут з модамі толькі цікава гуляць насамрэч. Чакайце, што ты там ВРВ пішаш такое ўжо рэкламнае? Абана. Привезли, отдали. Так, подписывайся на деда. Лови меня в чате под кодовым словом анекдот за 300. Так, у минулому году подняли. Як удасться по будинкам, сезон ніби так само былі. Сезоны былі так, але тут гэта зрабілі, мне падаецца, лепш. Вось, я памятаю, што ў 22-й часам былі графічныя праблемы нейкія з гэтым. Вось, тут гэта ўсё выправілі. Так, цюкі ранне. Давай берем ранне. Хай боты працуюць. Мы таксама што-небудзь зробім. Лёха, вітанкі, рады бачыць. Рады бачыць, шаноўны. Як выходныя прыйшлі. А ну, інсайдерскую інфу прадай, калі ласачка, як там у Беларусі кошты на паліва. Што адбылося? Так, 39, паляцелі. Ці Беларусьнефть адрэагавала на рост коштаў за нафту? А чаму ты гэта не ведаеш? У цябе ўжо 12:35 павінна быць на гадзінніку. Ты што, таксама пешаход, ці што? Ай, блядь, слухай, вось гэта падпісота, адная галеча. Ніхто на машинах не катаецца. Один струмер заможны. Все, полетел. Давай глядзець, што мы можам зрабіць. Абмотка. Абмотка цюкоў гэта цікавая рэч, таму што я б хацеў таксама займацца гэтым сіласам. Сілас значна больш каштуе за звычайную траву ці сена. Вось, гэта сабе трэба мець недзе там на подсвядомасці і памятаць. Культывацыя. Давай. Ага, культывацыя. І вось гэту возьму. Добрыя контракты. Так, кажа, што зараз знялі санкцыі, они будуць прадаваць знову Індіі нафту, калі трошки рыс цэн. Так, чакай. Што з апошняга я чуў? Учора навін я ўвогуле не сустракаў, на жаль. Толькі з, дарэчы, з РФ. А вось у суботу былі, і я вось не памятаю, ці гэта была... Ці гэта былі навіны, ці гэта былі проста планы наконт таго, што рабіць і як рабіць. Не, гэта былі планы. Казалі, што гэта планы. О, ВРВ, дарэчы, піша, што на 30 дзён. Ну, калі так, то гэта гаўно. Як на мой погляд.
О, бля, колькі там Трампу засталося сидзець на сваім крэсле, га? Калі ён жа, блядь, з гэтага белага дому пойдзе? Руды, янот. Два гады і 9 месяцаў, ебануцца. Блядь, як жа цяжка будзе гэтыя 3 гады. Ой, холера их бери, бляха. Ёлупу. Так, 20-38 поле. Там слева высоко. Я, як нашу, гроб адразу. Слухай, мне былі такія думкі, што ён будзе трымацца за гэтую ўладу, і ён спрабаваў ужо зрабіць гэтыя каменданцкія гадзіны у вялікіх гарадах і гэтак далей, але ёсць адчуванне, што за апошнія паўгады троху сітуацыя змянілася, і калі нейкія планы будуць рэалізаваны, але вельмі патаемна, не ведаю, ці сапраўды ён будзе рабіць тое, што я думаў, ён зробіць на пачатку. Хацелася б пабачыць нейкую, не ведаю, дэмакратычную працэдуру з боку іншых уплывовых сіл у Амерыцы чамусьці. Яны сядзяць, як гэтыя, бляха, еўрапейскія дэмакраты, і соплі жуюць. Так, раскладаемся. Так, 37 тысяч. Ну, шкада, я не куплю зараз сабе яшчэ аднаго трактара. Вельмі б хацелася. А што ты робіш? Пудзіла ты, ёб твою мать, каб цябе ліха драла. Паглядзі, што ён робіць, ну. Малюнкамі кружляе. Так, я б хацеў, калі мы пра гульню паразмаўляем хаця б крыху, гэта набыць сабе іншы трактар. Так, той Трампас, ёлупец на ўсю галаву, не разумею, як ён трымаецца, хаця ў іх там такія сабе мітынгі. Вось, і гэта напружвае. Гэта мяне асабіста вельмі напружвае, што яны не супрацьдзейнічаюць яму у тым маштабе, які, ну, выбачаюся, гучыць, мабыць, занадта наіўна, але чакаецца. Я сапраўды чакаў, калі хтосьці з'явіцца ў іх такі, як Трамп. Там будуць гудзець настолькі моцна, што ніякі ёлуп нічога не зробіць. Але ж не, ні халера не адбываецца. Гэта, слухайце,
Гэта вось тое, што ў мяне было, калі я пераехаў з Беларусі ў Польшу, калі я паглядзеў на палякаў з іншага пункту гледжання. Вось, не проста тыпу едзеш за мяжу, там па-іншаму так кажуць, ну, свае законы, свая ментальнасць і гэта далей. У пізду ментальнасць, слухайце, тыя самыя людзі, абсалютна. Розныя умовы проста. Проста розныя умовы. Ніякіх адрозненняў ад беларусаў няма. І тут я бачу, што амерыканцы такія у нас прыдурак ва ўладзе. І такія, і ніхуя не робяць, блядь, як беларусы. Разумееце? Ну, жарты жартамі, але неяк так атрымліваецца. На супрацьстаўленне воўк павестачка. Уай! Куды паехаў? Яны пайшлі шляхам утапіць рудога ў карпаратыўным пылі бюракратыі. Ну, пабачым, блях, пабачым. Я ж не думаю, што там зусім дурныя. І ўсё на самацёк пусцяць. Так, мы ж тут можам праехацца, правда? Вось тут скончым. Оп. І далей там вось опустим. Аптымізацыя. Та понятно, що таке саме, оце хто як живе, то міняється суспільство. Ну вось бачыш, не зусім так. То бок пакуль што моўчкі ўсё ўспрымаюць гэтае. Нібы грамадства яно іншае, але пры гэтым пры ўсім дзеянні то тыя самыя, вельмі падобныя, давай не тыя самыя, вельмі падобныя. Але ж будзе смешна слухаць, калі гэта за развагі гэтыя на твічы бан атрымаю. Яны ж амерыканцам не падаецца ж. Твіч, я памятаю, што яны там па дакументах мне дасылалі. Вось, і там было... Што было? Сан-Франциско, падаецца? Куди? Опусти плуги. Так, Марка Топчик. Да добре, давай прогульню лепше. Ну так. Что прогульню? Прогульню вось бадзяемся ўзад уперад. Па планах у нас коровамі спрабаваць займацца на гэтым этапе. Мы все равно зарабляем зараз приблизно 100 тысячаў на месяц. У нас прыбытак ідзе. Вось, і гэта першы месяц, калі у нас каровы ё. Адзінае, што ў іх я закінуў корму, а вось салому нешта яны не бяруць. Спадзяюся, што гэта ніяк не паўплывае на іх прадуктыўнасць. І у нас будзе малако, а ў наступным месяцы, калі ўсё добра, то мы пабудуем нейкі малочны завод, мабыць, спачатку сыр будзем рабіць. Потым што-небудзь яшчэ запусцім. Памятаю, на бавоўне зарабляў атэлье. Так, у мяне гэта першае прадпрыемства, якое я тут пабудаваў.
Гэта першае, што я зрабіў, гэта поле, авечкі, потым ужо была прадзільная, тканіну выраблялі, потым ужо атэлье, каб адзенне было. Вось, яно неблага так зарабляе, слухай, яно можа спакойна там пад 300 000 у месяц прыносіць. Адзінае, трэба толькі усю магутнасць загрузіць. Бо ў мяне зараз толькі адна прадзільна працуе, і гэтага не хапаю, каб на 100% вывесці атэлье. На ДР-кі яшчэ не працуюць, Лёха, чакай. Толькі пачалі, вось бачыш, якая там ранку, 9 ранку. Хаця, слухай, першы гэты ўдой павінен быў ужо быць. 9 ранку, гэта ўжо позна. Я памятаю, калісьці працаваў на ферме, дзе мы 3 разы даілі кароў. О, блядь. Это быў пиздец. Першая дойка 6 ранку, другая дойка была 1 гадзіна дня і апошняя 6 гадзіна дня. Ой, капец, гэта было жорстка. Пасля 8 сакавіка бадуна. Жудасна. Боже, квітаначкі, колькі кароў дае малака, не выдае ззаду, стоміцца рука. Сапраўды. Вітаю, Божачак, рады бачыць. Ці ты рэкамендуеш, бо я бачыў, што пераклад завершылі Факханхол. Раеш да прагляду, ці гэта лухта? Гэта маст? Курва, ну глядзі мне. Калі маст, то буду глядзець. На маім канале версія з сабамі ляжыць таксама. На маім канале? Дзе на твоім канале? Ты пра што? Бо я пакуль што дзе? Я ў інсце заўважыў, што ты там посціш пастаянна, і Патрыён, вядома. У тэлеграме. Усё, скончылі гэтае, паехалі 69-е. Нейкае малое поле. Зараз чакайце, пастаўлю сюды бота. О, гэта таксама, бляха, нейкія малюнкі малюе. Так, 69, кажаш, не разумею. Так, бачу рекламу. О, Стрымченка, гэта просто раз'ёб. Я чакаю. Я праз вожыка, дарэчы, даведаўся, але потым ужо трапілася нават і без вожыка. Вось. Я чакаю, гэта будзе прарыў нейкі. Мне падаецца. Таму што, бляха, яны сабралі ўсіх старых актораў. Мне падаецца, гэта будзе бомба. Пры гэтым жа ж і жарты такія добрыя на рэкламу абралі, мне спадабалася. Думаю, гляну, згадаю, што там паперед была такая дзіч. А я нядаўна, дарэчы, пераглядаў. Надоечы, гэта было у мінулым годзе, ці то ў лістападзе, ці то ў снежні. Бомба. Новая частка анансаваная была вельмі страшнага кіно. Іх колькі было усяго? Падаецца 5 ці 4 частак, але я пераглядаў толькі 3, якія былі ў мінулым. Ну, карацей, быў мега топ. Я ад другой уже ажно жывот балеў, смяяцца. Просто. Улетку будзе ў пракаце, так. Ну, карацей, чакаю. Агучку трэба рабіць, вожык. Я не ведаю, як, але ты... Курва, ты бюджет агоч, у мяне ёсць 20 злотых. Я табе закіну. На агучку. Ось першая, дарэчы, дзіўна. Першая нам была не такая смешная. Яна нешта там спрабавала яшчэ ў нейкую сур'ёзку з гэтымі трылерамі. Адзінае толькі ўсё роўна там такімі, ведаеце, кластарамі, нібы кліпамі даволі вялікімі. Яна вельмі цікавая была. Вось і смешная. А потым жа ж, а вось другая, ну просто раз'ёб там. Там Стёб на Стёбе.
з гэтымі ўсімі жахасцікамі, якія ў той час панавалі на экранах, ну просто жосць. Так, а гэта ж 25-й, 25-й гэта да чаго было? А гэта 25-я, так. Калі ты кажаш пра гульню, вось зараз, якую гуляем. Гэта 25-я ферма. А гэты куца малы, він же рэжысёр, він там самы камедны. Не, рэжысёр не малы, гэта адзін з братоў. У іх же там тройка братоў, вось, якія займаюцца вытворчасцю гэтых фільмаў. Вось, і двое з іх, яны акторы, разам з гэтым куцам. Вось, а адзін і актор, і сцэнарыст, ну, агулам то яны ўсе ўдзельнічалі ў сцэнарным працэсе. Вось, але ж там быў сярод іх рэжысёр адзін. Трэці, Вэнці, ну, нешта такое, так, я ўжо не памятаю. Але гэтая сямейка, яна там мега топ, яна здымала вельмі шмат такіх, як гэта, гэгі завецца, правда, гэтыя жарты. Але, бляха, што калі выйшла, якая гэта была першая ці другая частина, я ўжо не памятаю, дзе гэты жарт быў, калі там прастрэлілі лёгкае гэтаму хлопцу. Ён такі, сяброўца гэтай, падыдзі бліжэй, падыдзі, смактані, а то добро прападае. Блядь, я просто... Я тады, калі малы быў, ну, яшчэ шкаляром, катаўся по полу, і потым, карацей, гэта, бляха, жарт неуміруючы, мне падаецца. Так, что по контрактах у нас? Давай глянем. Гэта здалі, там що все працуе. Каменьчики не, дрэвы не, цюкі не, культывацыя такі маленькі не. Так, ну мы яшчэ па збіранні ўраджаю, мы пачакаем, пакуль што з'явіцца можа нешта. Бо гэтае... Не, гэта я не буду, ён адзіны. Чого з гэтага не будзе добрага. Вось гэта можа быць сланечнік. Яшчэ нейкі. І вось гэты. 10 і 68. Можа штось яшчэ з'явіцца. Кукуруза павінна яшчэ з'явіцца, мне падаецца. В такім выпадку мы возьмем адзін. Маецца на увазе камбайн. І ўсе астатнія павыконваем з дапамогу гэтага аднаго камбайну. Так, а 12 гадзінай пойдёш... Що заскочу. Добре, дякую, що увогуле заскочив. Приємно було побачити. Файні фільми. Ой, Ожик, молодость, як кажуть, згадаєш? Згадаєш гэта кіно, калі ти, бляха? А яшчэ пам'ятаєш, було такое американський пірог? Оу, так само. Мне падаецца, гэта быў самы абмяркоўваемы фільм у школе ў нас. Вось гэта амерыканскі пірог. Зараз глядзіш на яго ўвогуле. Я недзе 2 гады таму першую часціну пераглядаў, і ён не зайшоў. Ён не зайшоў, але адзінае, ведае што? Такіх не робяць. Вось я да гэтага вёў. Вось да гэтага вёў, што сапраўды настолькі адкрыта казаць пра праблемы, без усялякіх зову вось гэтых вэлюмаў, каб нічога, усё было зразумела, каб прамым тэкстам пра гэта размаўляць, праз кіно, зараз проста так не робіцца, правда? Бо я зараз гляджу на сваіх дзяцей. Сука, у іх тыя самыя праблемы, абсалютна тыя самыя праблемы. І, ведаеш, я ім раю паглядзець гэтае кіно. Я не ведаю, ці глядзелі яны, але са мной не абмяркоўвалі гэты ось. Але проста за гэтым назіраеш, такі думаеш, ачмурэць. Часы былі цудоўныя, шчыра кажучы. Хто б там што не казаў, 90 былі топ.
калі мы кажам пра адкрытасць, шчырасць, пра плюралізм нават меркаванняў. Гэта было мега топ. Ранняя эра інтэрнэта. Даю лапу ўсё гэтае. Так, ну гэты таксама з цэнтру пачаў, праўда ж? Праграма на такіх неяк запампавана, што яны з цэнтру ўсё гэта цягаюць. Што там, 95%, 96. Там яшчэ падаецца палоска гэта не культываваная. Бараной не пройдзеная. А з іншага боку і гэтага хопіць, праўда ж? Так. Куды наступнае поле? Культывацыя, 57-е, гэта бліжэй да нашай базы ўжо. Воу! Так, выбачаюся, гэта мне па працы напісалі тут. Так. Давай, вертайся. Так, там ще діалог не скончений, тому може знову. Знову перешкодять. Так, все, сунемся потиху, потроху. Так, ось тут направо треба. Лёха, так, а ты як выходныя правёў, посуд падлогу памыў? Слухай, дарэчы, на гэты конт не мыў, нічога не мыў, не, але прыбіраўся так. Усё добра, папрацаваў, вядзьмара шмат што пераклаў, вось, паспрабаваў знайсці гэтае
першыя кат-сцэны, памятаеш, і калі гульню пачынаеш, там з'яўляліся гэтыя на расійскай мове, як яны завуцца, божах, на старт скрыны. Вось, то не знайшоў нейкую тэчку падобную на тое, дзе яны павінны былі быць, але ж не. Там ніякіх выяў, ніякага тэксту, нічога не было, што можна было б адрэдагаваць. Вось, на жаль. Таму працую яшчэ даволі шмат. Праца з гэтымі бляха-перакладамі. Я ўжо кажу, неяк нават крыху стаміўся. Вось, таму ў нядзелю увечары ўжо не рабіў нічога. Адклаў гэтую працу, неяк так лягчэй стала. Адпусціла мяне гэтая хандра, гэтая бясконцая праца. Вось. Наматалі кругоў па мясцовасці тут нармалёва пахадзілі. Змерз як сабака, ажно соплі пацяклі. Я табе так скажу, у рэстарацыі пасядзелі з жонкаю. А вось. Выходныя былі добры, на то яны і выходныя, мне падаецца. Каб было так усё жыццё, то было б цудоўна. А ў мяне з гэтым вясеннім святамі бяда, што здарылася. Якая бяда ў цябе можа быць са святамі ўжо? Так, непаваротлівы бляха-трактар. Давай, кружляй. Дарэчы, яшчэ паглядзеў агляды Формулы-1. Каб быў Урбай, то з задавальненнем абмеркаваў бы. Там столькі ўсяго паадбывалася, вау, проста. Так і што ў цябе? Ты там, я так разумею, нейкую артыкул нават пішаш. Не тое, каб проста паведамленне пра тое, што было на выходных. Давай, пакуль ты там пішаш, я пафантазую, што можа быць. Гэта, не ведаю, кошты семікротныя на кветкі. Што яшчэ можа быць? Не ведаю. Кольцо набыў. Не падышло. У суботу я святкаваў, потым весь гэты 8 праходзі. Так. І што, з гэтым 8 сакавіка? Знянацку прыйшло, ці што? Ты не чакаў, што яно будзе? Бо я неяк... Калі па шчырасці... там, дарэчы, кантракт выканалі долара. Па шчырасці, раптам хто не ведае, я не вельмі люблю гэтыя святы. Я не казаў, што для мяне святаў існуе даволі няшмат у гэтым жыцці. Вось. І 8 сакавіка для мяне, зусім не свята. Тым больш, што 7 дзён, і так кожны год 7, а потым 8. Так. Ганьба з гэтым 7-8. Вось, мая жанчына, тым больш, мяне у нейкім пэўным сэнсе мяне адвучыла. Адвучыла не тое, што святкаваць, але, як вам сказаць, адносіцца да гэтага дня як да свята. Чаму? Таму што праз даволі доўгі час
яна мяне як бы гэта выказацца не тое каб ганьбіла, а вось просто казала, што вытрачанне грашэй на кветкі, якія завянуць даволі хутка, не мае сэнсу. Пры гэтым я спрабаваў яшчэ ў гаршку, так, у гэтым жывую кветку падараваць жонцы свята, калі я ёй настрой не псую. Не, у меня не настолькі ўсё кепска, не. Вось. А ў сэнсе таго, што Оля, казуля пабегла. Гэтая. Карацей, кветкі гэта херовы падарунак, вось так можна выказацца. І таму я на 8 сакавіка, калі я апошні раз нешта падараваў ёй. Я не памятаю, можа гадоў 6 таму. Сёмага дзень народжання? У каго? Лёха. У любым выпадку віншую з днём народжання, ці не ведаюць, то гэта цябе, ці то твою жонку. Маё! Ах ты, ёб твою, ну віншую, шаноўны. Як кажуць у Польшчы, вельмі слушна кажуць, шаноўныя, запамятайце ўсе, 100 лят. 100 лят, зычу 100 гадоў табе пражыць, як найменей. Вось, а потым 8. А што тут кепска? Слухай, салатаў нарабіў на 7, на 8 засталося, гатаваць няма чаго ўжо. То бок жонка адпачывае, ты адпачываеш, кветкі перадарыў проста. Усё, што табе прынеслі на 7, ты проста ёй аддаў. Мне падаецца, аж мурэнны план. Што можа быць лепш? А, дарэчы, слухай, дык калі раптам ты п'еш, дык яшчэ і бадун проста нагода-то маецца, каб пахмяліцца і бадун спагнаць. Усё. 8 так. Ранкам прачнуўся, адвіншаваў. Не ведаю, што... Ведаў, што стрёмна 8 выходзіць, там у 7 вылез. Ці гэта проста твоя маці вырашала, каб ты не псаваў я 8 сакавіка? Усю увагу на сябе не сцягнуў. Вырашала, што не, даражэнька, слухай, давай. Шавяліся там неяк. Раней піў, пакуль алергія. Раней піў, пакуль алергія, то бок зараз праз алергію гэтую не п'еш, я так разумею. Зразумела. Ну і як табе жыццё без алкаголю? Распавядзі, калі ласка, з уласнага досведу. Падабаецца? У цябе таксама без алкашкі плануецца дзень народзінаў? Бо таблеткі?
А ты гэтае, там, як у гэтых мемасах, ты па палову шклянкі толькі налівай. Павінна працаваць. Бляха, эксперты алкаголікі сабраліся. Ой. Так, не, магу трошки ўжываць. Дарма жыву, да, ну, сур'ёзна? Ну, не ведаю. А мне падабаецца. Без алкашкі падабаецца. Жартуеш. Зразумела. Вожак, а што таблеткі? Чаму таблеткі? Мне падаецца, я глядзеў на Патрыёне, ты выкладаў монападкаст, і ты быў здаровы. Як гэта, як быдла, выбачаюся. Але ж быдла ж, яно ж здаровае, таму не ведаю, камплімент для цябе гэта ці не. Так, ну што, мы ўжо дапаўзаем з гэтым кантрактам. Я лічу, што апошнім кантрактам па аранні ці культывацыі, бранаванні. Так, і потым мы будзем чакаць толькі на збор ураджаю. Сланечнік, што там яшчэ можа быць, падыходзіць кукуруза, вядома. Ну, соя мне спадабалася. Соя гэта добра. Пілюлькі шчасця? Чакай. У 40 гадоў здароўя не такое, як у 20, но гэта 100%. Тут пытанняў няма. І ніякіх спрэчак. Але ўжо з'яўляецца досвед. Не, я зразумеў, што антыдэпрэсанты. Нішто сабе, я не ведаў, што ты на антыдэпрэсантах. А што так кепска было, ці што? Што спатрэбіліся? А ты, дарэчы, знайшоў, ну, у мяне ёсць сябра у Славенії жыве, не ў Славакіі. Вось, і штосьці яму, ну, колькі ўжо паўгады спрабуюць усё падабраць, нічога не падыходзіць так добра. Каб можна было сказаць, што ўсё дапамагаюць. Так, пераходзім, складаемся. Олдскул вітанкі, Вафентрагер, дзед. Ой, слухай, не цікава, олдскул ужо з танкамі. Раз гэты зашквар, ну проста адбіла ўсялякую. Жаданне звяртаць на іх увагу. Гэта ганьба. Як ты не круці. О, бляха, разрасліся. Якая ферма вялікая стала. Вожак не ведае, што сталася з Варгеймінгам. Варгеймінг склаў, скажем так, дамову з кампаніямі, якія базуюцца на Кіпры. Тыпу зрабілі лігу гульнявых дэвелапераў кіпрскіх.
Вось, і яны яе зрабілі з кампаніямі, якія там базуюцца, але не проста кампаніямі, якія там базуюцца, а кампаніямі, якія падтрымліваюць вайну. То бок падтрымліваюць расійскую армію. Колькі іх там? 7 кампаній, і 4 з іх яны былі заўважаныя за тым, што адкрыта дапамагалі там усялякім абсталяванням і так далей расейцам. ВГ, здаецца, абясраліся, усе ж ведаюць, што вони з РФ. Ну так. То бок яны ж не склалі гэтую дамову з кампаніямі, якія нейтральныя, якія былі арыентаваныя на заходні рынок. Яны склалі менавіта з расійскімі кампаніямі. Шмат пра што кажа. Ну, на мой погляд, суб'ектыўны. Вось, такія вось ВГ не Леста. Не, ВГ, менавіта што ВГ. Не Леста. Леста, вядома, Леста ж ад пачатку тыпу такая была. Так, зрабілі. Памылі, ты які брудны, не брудны у мяне тут. Ну, яшчэ пажыві тут. Гэта неяк дзіўна, бо яны і дапамагаюць. Вядома, у них зараз, калі так ужо казаць і прыдзірацца да дэталяў, у іх зараз няма праектаў ва ўкраіне, якія яны прабілі пастаянна. То бок яны апошняе, што зрабілі, з таго, што я ведаю, гэта калі патрапілі ў Ахмадзіт, яны давалі шмат грашэй на тое, каб аднавіць яго. Вось, пытанняў няма. Яны там дапамагалі, падаецца, як найменей у 6 выпадках. Вось, даволі актыўна, даволі афіцыйна, не без гэтага. Але вось, бачыш, у 25-м годзе, што вырабілі? То бок, ну, у 26-м, вывучаюся, гэта яшчэ жыву сваімі мазгамі. Не надта разумнымі ў 25-м. Так што, ну, крок вельмі хібны. Дзіўныя там менеджеры, ну, блядь, просто няма слоў. Мяне няма слоў, насамрэч. Я не ведаю, як на гэта красамоўна адрэагаваць. Гэта просто пиздец. Быў камуфляж, так. Так вось я камуфляж гэта набываў. Бо яны, тыпу, дапамажыце ўкраіне і так далей. Я ўсё гэта падтрымліваў іх актыўнасці, усе накіраваны на дапамогу ўкраіне, я ўсе дапамагаў. Ніводнага не прапусціў, і тут хуйня такая. Вось, так, давайте да контрактаў. Па-першае, усе гэтыя завершаныя мы забіраем грошыкі свае. Ага. Сюды. Так, от тым глядзім, тут нічога нема. Вось мне цікава. 10-е поле, 68-е, гэта сланечнік. Ці я вельмі спадзяюся на тое, што яно не знікне. Мы матаем зараз час да 12 гадзіны. Да 12-й. Каб паглядзець, каб з'явіліся новыя кантракты. Дрымер, вітанкі. Вітанкі, шановні, што за хуйня такая? Зараз. Так, так, дуже дивний мув від ВГ. Менавіта, ось тыя самыя адчуванні, ось тое самае магу толькі сказаць, што вельмі дзіўна, што яны гэта зрабілі. Дрымер, яны падпісаліся з кампаніямі Кіпра, каб стварыць лігу, ну, ці проста суполку гульневых дэвелапераў, якія займаюцца вырабленнем гульняў лічбавых у Кіпры. Але адное але вялікае, тое, што ўсе астатнія чальцы гэтай суполкі, гэта расійскія кампаніі, з 4 кампаніі з якіх падтрымліваюць адкрыта агрэсію Расіі супраць Украіны. Ну, што казаць, калі там ёсць Gaijin Entertainment.
Яны тыпу кіпрскія, ці венгерскія, ці хто яны, але насраць, яны курва данацяць у расійскую армію. Гэта, мабыць, самая зашкварная кампанія, з якой яны склалі ўмову, каб супрацоўнічаць. Пра гэтай размова была толькі што. Ой, ну, блін. Так, ну, до 12 гадзіны не знікла 68 і 10 поле, але ж тое, што новага не з'явілась, ну, гэта раўно. 27 варта было б, дарэчы, паставіць бота папрацаваць, все ж таки 3500. Так. Давай вось так і зробім. Слухайце, мы паставім, будзем самі чакаць сабе, пакуль з'явіцца ў нас збор ураджаю. Гэта украінская кампанія ўклала ўгоду з кампаніяй, якая афілёвана з РФ. ВГ гэта беларуская кампанія, якая аддзялілася ад расійскага і беларускага рынку падчас адразу пасля пачатку вайны. Тыпу ВГ займаецца выключна танкамі, World of Tanks, гульня такая, якая там на Амерыку, Еўразвяз і ўсё астатняе, і ёсць Леста, якая займаецца Расіяй і Беларуссю. Вось, Wargaming, так, Wargaming. І вось яна склала ўмову з расійскімі кампаніямі, аб'яднаўшыся ў адную суполку. Ну, расійскімі гэта зноўку няправільна казаць, таму што яны тыпу кіпрскія, як АВГ кіпрская кампанія. Але ж усе ведаюць, чым займаюцца гэтыя кампаніі, вось такі зашквар. Так, усё, хай ён там працуе, мы тут галоўнае чакаем нашых кантрактаў. Давай, матаем час. Падаецца, давайте до 14 гадзіны праматаем. Нейкі дождж пайшоў. Так, 14 гадзіна. Як казаў класік, бабкі не пахнуць. У нас ва Ўкраіне уёбкі, якія супрацоўнічаюць з РФ-каю. Так. Але ж не хочаш, правда, мець дачыненне да гэтых уёбкаў? Я, напрыклад, я не хачу. Соя, але гэта іншы камбайн. Морква не цікавіць, 68 поле, гэта зразумела. Морква не, бурак не. Соя яшчэ адная. О, сою можна рабіць. Амаль што 6000, 1000 на аренду тэхнікі. Сою можна рабіць, бавоўна. Ну, бляха, на жаль, сланечнік. Толькі гэтыя засталіся. Так, сюды хадзі. Вось гэтае, давай. Гэта мы пазычаем. Так, і... Вось гэтая соя, так. А гэта мы пагаджаемся. Дзе там камбайн? Мессі Фергюсон. Мессі Фергюсон. Не памятаю, каб я хоць раз яго арендаваў. Гэта ў нас 9 і 28 поле. 28 зразумела, 9 таксама там жа ж. Давай спачатку 9. Воу, давай, колы вышэй. Так, зараз набыў роутер з Украіны праз РФ УРБ імпартёра. Жость. Я памятаю, што былі папулярныя латышскія роутары. Мне нават там на адным форме ралі яго набыць. А вось, а тут з Украіны прыцягнулі падчас вайны. Дзіўна.
Хаця, ведаеш, Лёха, ён кітайскі рээкспарт. Хаця, можа быць, ведаеш, што лепей гэта было б яшчэ закупкай некаю. Мне падаецца, гэта было б добра. Бо я памятаю, скандал быў, калі раптам ты забыўся, я нагадаю. Калісьці Xiaomi абвінавацілі амерыканцы праз тое, што яны ўсталёўвалі трекеры на свае роутары. Так, ведаеце, што мне не падабаецца, што гэта малы. Адзем возьмем мой, а не гэты. Вось, трекеры, якія не фільтравалі трафік, але карацей перанакіроўвалі некаторыя файлы у бок Кітаю у любым выпадку. Вось, калі раптам гэтыя роутары нешта такое маюць з Украіны, як ты кажаш, што хай карыстаюцца як мага больш. Гэта я так, усё ж такі фантазую, я ж не ведаю, што там да чаго. Але калі раптам ёсць такая магчымасць, то спадзяюся, што ёю карыстаюцца адпаведныя людзі. Так, ну што бліжэй да гэтага хлопца? Украінскі Масад. Так. Я з такім жа вось намёкам, што раптам калі так яно і ён, то гэта няблага. Толькі за. Так, ідзі адпачывай. Мы за цябе папрацуем самі. А ты ж ведаеш, Дрэмер, дарэчы, што зараз Масад узначальвае выхадзень з Беларусі? Чалавек, які пераехаў з Беларусі ў свой час. Гэта, слухайце, як нядаўна глядзеў Івуліна, ролик мне спадабалася вельмі. Ён браў інтэрв'ю у хлопца ваеннага ізраільскага, і той казаў, што сапраўды, бляха, Беларусь нарадзіла 3 прэзідэнтаў для Ізраілю. А для самой сябе, для Беларусі, па сутнасці, толькі 2. Гэта Лукашенка і Ціхановскую. І, бляха, не паспрачаешся ж, праўда? То бок пакуль што перавага не ў бок Беларусі, але ж усё наперадзе. Так, як там наше абаранаванне ідзе? 30%. Так, 2800, гэта 33%, 2800, то бок тут бункер менш за 10 000 літраў. П'ю! Не дзіва, што я гэты камбайн не ведаю. Бачу, як новы штучны інтэлект па опісу робіць гульні. Мяне ось цікава стала, а як справы ў нього з рэдагуваннем та правкамі ўжо гатового прадукту.
Ну ўсё добра з гэтым. Слухай, вось калі так дрымер казаць, я ж у гэтай галіне менавіта і працую. Мы зараз будзем стартаваць чарговы праект, дзе будзе шаіха апрацоўваць код і гэтак далей. Ёсць шмат фреймворкаў, якія займаюцца менавіта распрацоўкай. І той, на якім мы зараз працуем, ён надоечы ў пятніцу, не ў пятніцу, у суботу. Праграміст вельмі здзівіў нас. Я зараз у дэталях дам табе, чым ён нас здзівіў. Карацей, мы даем яму апісанне. Ён прапускае гэта праз некалькіх агентаў, моўных LLM, так, якія ствараюць задачы. То бок, робяць, карацей, тэхнічны агляд гэтых патрабаванняў. Гэтыя тэхнічныя патрабаванні потым ён сам стварае сабе агента, які будзе пісаць код. Ён пачынае пісаць код. Потым яшчэ ствараецца агент, які будзе займацца рэв'ю працэсам. Як гэта, чакай, перакласці рэв'ю. Карацей, памылкі будзе шукаць у гэтым. Калі ён знаходзіць, ствараецца агент, вось, які будзе правіць гэтыя памылкі, і ўжо потым табе ось такі вось, назовем, першай ітерацыі вылезаны код ён выдае. І потым ужо чалавек апрувіць ці не апрувіць тую ці іншую фічу. Дык у чым жа ж ён нас здзівіў, гэты агент штучны? Бо над гэтым усім назірае проста, назовем яго, бацькоўскі агент. Так, за гэтым працэсам ён жа стварае выканаўцаў, ён жа стварае рэв'юераў і гэтак далей. Здзівіў ён нас тым, што нават упоперак працэсу, які мы яму давалі у апісанні, як ён павінен працаваць, ён пераправерыў на хібы вонкавыя, то бок на стабільнасць працы гэтага коду падчас атакі. Вось. І стварыў трэцяга агента, які выправіў гэтыя памылкі. То бок ён зрабіў 2 ітэрацыі рэв'ю самастойна, без нашага ўдзелу, то бок мы яго не прасілі пра гэта. Ось такія справы. Ось так яно працуе сёння. То бок, калі ты кажаш, што там па апісанні зрабілі гульню, то бок наладзіць працэс, каб стварыць гульню, ведаючы гэты фреймворк, ведаючы код, вельмі важна, каб чалавек, які за гэтым назіраў, ён ведаў код, каб мог выпраўляць памылкі, каб мог звяртаць увагу агентаў на тое, дзе яны памыліліся, дзе схібілі, што зрабілі не так, і адпаведна шукаць памылкі у пастаноўцы тэхнічнай задачы, таму што часам жа ж памылкі дапускаюцца менавіта на гэтым этапе. Юніорам пиздец, так? Але, як табе сказаць, юніорам пиздец, ведаеш, што зараз будзе мець вагу вельмі моцна? Не столькі нават досвед, колькі тэарэтычныя веды. Вось, менавіта як павінен працаваць код, як ён правільна працуе, то бок проста каб увайсці зараз у распрацоўку, хутчэй за ўсё бліжэйшы тэрмін, гэта трэба будзе разбірацца ў тым, па-першае, як працуе шаі з кодам, і ты мусіш ведаць, як працуе сам гэты код. То бок, людзі, якія былі статыстамі на працягу ўсяго жыцця і пісалі звычайны код пастаянна, не ведаю, гэта ўзровень там верстальшчыкаў, узровень тых же самых PHP-дэвелапераў, якія пісалі гэтыя сайты. Ось адно і тое ж пастаянна, так, штодзённа. Вось гэтая штодзённая праца ідзе нахер, бо гэта робіць выдатна шаіха. То бок, каб быць праграмістам, табе прыйдзецца займацца літаральна творчасцю штодзённа. Проста механічна перапісваць тое, што ты ўжо пісаў, не атрымаецца, гэта факт.
Гэта і добра, уважаю, руціна, то гэта пиздец. Ведаеш, тут звычайнаму чалавеку гэта яшчэ будзе вельмі добра. Тым, што кошты зніжаюцца. То бок, будуць сервісы выжываць на рынку, дзякуючы крызісу, які прапануе адэкватную цану за свой сервіс. То бок, насамрэч, для Apple гэта вельмі кепска, таму што іх шмат на што неверагодныя кошты, неапраўданыя кошты. Samsung тое самае, яны свае маркетынгавыя вытраты проста перакладаюць на плечы карыстальнікаў. Вось, і праз гэтыя, таксама кошты вельмі высокія. А па факце, лічбавы прадукт, ён стане вельмі танным. Гарантавана будзе таннейшы. І, напрыклад, вось, што то моя пласёне, напрыклад. Такое ёсць. Праца з шаіхаю, падаецца, у іх даволі шмат каштуе, там нейкія каля 50 злотых, то бок за $10 недзе. Ўсё гэта будзе каштаваць на ўзроўні, там, не ведаю, $2. Вось не так. У 10 разоў танней, назовем гэта так. Можа, не ў бліжэйшай перспектыве, не летась, а троху пазней, але будзе. Ну і колькасць спецыялістаў, якая будзе круціцца ў гэтай галіне, яна таксама будзе змяншацца. Што прывядзе, па сутнасці, таксама да, не ведаю, большай каштоўнасці гэтых людзей, то бок зарплата ў іх будзе даволі высокая. Вось, але цалкам рынак будзе вытрачаць на зарплату значна менш грошай. У любым выпадку, што не зменіцца, дык гэта патрэба ў правільнай камунікацыі. Вось я так лічу. Каб патлумачыць людзям усё, каб не ведаю, што тут перапрацаваць, хаця першасна гэта патрабаванне, калі праект робіш, усё гэта нікуды не дзенецца. Все роўна гэта будзе рабіць чалавек. Культивація 60%. Так, зараз гэтае поле дабяром, поедзем на наступнае. Але цікава, што кукурузу пакуль што не даюць збіраць, вось гэта дзіўна. Сланечніка там 2 кантракты вісела, а кукуруза так і не з'явілася, цікава. Няўжо яна ў лістападзе будзе? Чакай, ужо лістапад. Павінна быць кукуруза, у снежні нічога не збіраецца ж. Кастрычнік мы перажылі на мінулым стрымым.
Чекай. Так, наколькі я пам'ятаю, там на поўдні недзе было поле. Ці на ўсходзе. Чекай. Это 9-е, 28-е на ўсходзе. Ось наш там хлопец. Ездзіць, калі яго недзе. Так, щось ти тут починаєш уже вийожуватися. Я ось зараз у своїй голові розважаю, що перше, купляти наступне поле, каб мець ураджай, і солому, і зерніки, каб робити собі гэтую сумесь для коров, альбо трактор, ну, выпадаецца все ж таки трактор. Ось гэты стары продать. Не, дзе, о, не той, ай, на базе карацей, той, что стоит. Ну вось, і пры гэтым ужо пасля трактароў набываць поле, займацца пшаніцаю усялякаю, ячменём і гэтак далей. Пшаніца добра тым, што можна будзе, дарэчы, пабудаваць, калі залішыцца яшчэ нешта, хлеб. Слухайце, хлеб. Мне падаецца, гэта будзе добра. Калі паспеем, то за сёння яшчэ падрыхтуем усё, каб збіраць грошы. Маецца на ўвазе. То бок, хаця б адзін трактар сабе абнавіць, той прадаць, новы набыць. Ну, у сэнсе новы, мабыць, ён будзе ужываны, але ўсё роўна, проста магутнейшым. Вось. І прыгледзець сабе нейкае поле, каб ведаць бюджэт гэтага поля на тое, каб пасадзіць там пшаніцу і ўсё такое. Ну, і, адпаведна, скласці планы наконт кароў, таму што пакуль што кароў там не шмат, у мяне 20, падаецца. Мы змаглі набыць сабе. І, адпаведна, яшчэ перапрацоўваць малако на сыр. Таксама важна. Бо, наколькі я памятаю, у гульні малаком займацца няма выгады ніякай. Яно надта таннае. І ўсё як у жыцці, карацей.
Ой, ледачина, я уже 2 полі собрал, ты все бодяешься тут на одним. Так, во, трактор, що згадав, все ж таки. Подається, треба буде собрать гроші собі на цюкаватель, каб обмотувати цюки у пленку і робити з гэтага сілас, а не сено. Кажу сіласу і розумію, що помиляюся, гэта ж сінаш. Так, ще 2 рази і буде собрано все. Все, виконав контракт. Молодчина, молодчина.
Апошні кавалачак поля. Готовы. Так, мяркую, нам усё гэта трэба будзе завесці на ферму, ой, на ферму, на рынок фермерскі, так. Ураджай туды. Поехали. Эх, хтосьці бавоўну вырошчвае на такім маленькім полі. Цікава, што ад гэтага поля тут будзе з бавоўны гэтай. Тут нават, мабыць, і тонны не будзе. Так, і грошкі яшчэ ўпалі. Ага, 4000, шыкоўна. Таму, апроч саміх кантрактаў, яшчэ 4000 зверху, гэта вельмі прыемна. Так, ну што, ставім прычэп. Збіраем грошыкі. Там ще у нас стаіць трактор адзін, трэба яго працягнуць на базу. Паколькі ўжо другая гадзіна дня, ёсць адчуванне, што ўсё ж такі кукуруза не з'явіцца, вось гэтае поле. Мы так і не будзем збіраць, а з яго, дарэчы, ураджаяў шмат. Добра было б яго сабраць, ды пакласці сабе ў кішэньку залішак, які звычайна застаецца пасля здачы кантракту. Так, усё. Завершаем. Толькі тут давай паглядзім, можа з'явілася пакуль мы тут што. Так. Бурак, планечнік не, шпінат не, бабы не. Вядома, што не, ну, зразумела. Складай гэту на агар, пацягнулі яе да хаты. $65 000 зараз на рахунку. Добра. Давай завершаць дзень у такім выпадку. Ще пераматаем, мабыць. Все ж таки не хочется губляць тое поле з кукурузою. Хочется його сабраць. Мусіць быць грошей шмат там. Але будем матаць час до 4. Я мяркую, што так, дастаткова. До 4 дня праматаць, калі раптам не з'явіцца контракт, то і халера з ім.
Все, полетели, мотаем. Овечки топ. Овечки мне подобаюцца. А ніводнага разу не пашкадаваў, што з іх пачалі. Непатрабавальныя. Травы навёз, закінуў. Эрлинград, это что такое? Незразумела, я таких не ведаю. Ну, хто б мог, бляха, сумнявацца. Нічога не з'явілася, абсалютна, нуль. Все, я гэта працаваць не буду. Хадзем лягаць спаць. Як справа, тёлачкі? Прыгажунькі. Давай, прачынаемся ў снежні. Зіма. Зараз адразу з самага ранку пачынаем з воўны. Потым праверым, як там нашае малако. Як тут у нас? Ну, 3 паконкі, як было ў мінулы месяц, дарэчы. Яшчэ мала. Затое на рахунку ўжо 131 000. Так. Сонца яшчэ нізка. Цікава, калі гэта ідзе гэта ў 8 ранку сонейка ўжо вызірала зімою. Мне падаецца, вось у нашых шыротах недзе там каля 9 з'яўлялася. Праўда, ў снежні. Так, той пакунчык адзін таксама прынясем. Я спадзяюся, спіш, а не хварэеш. Тут колькі, тое самае, 3 пакункі поўныя, 1 пачатковы. О, все запоўнілі. Давай гэтую напаўняць. Рэч, трэба спраўдзіць кошты на адзенне. Мабыць, калі зараз добры кошт, можна запускаць другую прадзільню, каб у нас максімальная колькасць была тканіны і адпаведная максімальная аддача. Ад гэтай нашай прамысловасці і па максімальных коштах усё гэтае адзенне мы і рэалізавалі. Так, ну гэта, вядома, па 4 пакункі, правильно? Так, плюс 1. Піл, ракеты пусцілі. Ох, підарасы.
Раніцею? Та ти що? То ти хавайся. Нема чого глядіць стрими. Хавайся. Все равно запись на ютубе будет. Раптом что. З Криму. Блять, это тяжко. Ты на подземном паркингу, малайчина. Але ж, бляха, як будзе цяжка потым усё гэта выпраўляць, слухай. Усё роўна гэта ж калі-небудзь кончыцца. Усё роўна да нечага прыйдзецца, і я-то спадзяюся на тое, што ўсё будзе у межах 91-го году і гэтак далей, як потым замірацца з гэтым усім. Выяўляць усе гэтыя вось рэчы, якія адбыліся падчас вайны. Але ж і цяжкае пытанне, проста пісец. Так, давайте поглядим кошты на адзенне. На адзенне. Тут культывацыя гаўно, а ранне яшчэ вартай увагі можна заняцца. Але мяркую, што гэта будзем рабіць калісьці потым. Бо на сёння хопіць. Так. Неблагія, слухайце. Тут 3200, тут у лютым трэба запускацца. У лютым трэба, бо зараз будзе невялічкі спад. А вось люты... Сакавік на 2 гэтыя месяцы можна будзе запусціцца. Пакажы мне, калі ласачка, што тут у нас робіцца. Яшчэ не поўнае. Акурат такі, слухайце, мы запоўнім яго за студзень і люты. У лютым запускаем будзе цалкам гэтае, і вось гэтае, вядома, што яна цалкам загружаная. Ну, майстэрні, бачыце, не хапае ёй тканіны, таму гэта ўжо не... Так, тут праблем няма у нас? Няма. З гэтым усё добра. Хадзем, паглядзім, як у нас там ежа у нас хапае ў гэтых. Давай сюды, мабыць, трэба будзе набыць прычэп зараз яшчэ, каб вазіць малако і ўсё такое, пакуль у нас няма магчымасці. Так, маленечкія мае, што вы тут, як вы тут? Вы увогуле малако даеце? Ці тут пляцоўкі ніякай няма, слухайце, можа. А ну, чакай. Сюды здароўе 48, добра, прадуктыўнасць 14. Малака 200 літраў. І 2000 гною. То бок 10% малака у параўнанні з жыжаю. Ну, вось гэта добра, вось гэта вось мы сабе бочку набудзем, ды будзем угнойваць палі, калі ў нас будзе вось кантракт на... Ой, дзе гэта? Вось тут яны. Кантракт на угнаенні. Так, сюды. Так, штосьці ідзе. Прадуктыўнасць паціху расце. Вядома, яна да 100%, наколькі я памятаю, не дарасце, таму што няма вось гэтага ўсяго. Сена, каб было сілас адпаведна. І ўсё такое. У нас пакуль што толькі трава. На год, якую мы сюды закінулі, і 20 кароў далі 2000. Дарэчы, цікавая статыстыка, правда? 20 кароў, 2000 гною далі і 200 літраў малака. Але, божа, якая ганебнасць, 200 літраў за месяц, уявіце сабе. Ну, гэта ж ні ў якія брамы, калі раптам хто не ведае. Звычайна карова ў дзень можа даваць спакойна 30... Ну, 30 гэта неспакойна. 20 літраў малака. Вось. Ну, калі ў такіх вось умовах яна жыве, то... Хаця, можа, сюды трэба было...
Бля. Зачыняй дзверы. Я зразумеў. Падзем. Трэба па гэтую салому падабраць і прывесці туды скінуць каровам. Так, давай вось наш падбіральшчык. Так, зараз. Цёлкі мае. Я ўсё гэтае прыбяру адсюль. Трэба будзе загнаць туды трактар. Хутчэй за ўсё я яго на гэтых, на руках зацягну. І скіну гэтую салому. Так, уходим. Это отчиняем. Да ёпта мать, перекрутил. Так. О, шикарно, амаль все подобрал. Так. Выгружаем солому. Давай. Так, выдатно. Вышли адсюль. Калі я так цюка закіну, яна нармалёва пойдзе ці не? Пайшло, ты паглядзі толькі. Оп. Оп. Усё, больш вам не трэба. Давай мы вось так тады выстроим. Ну і зараз як вы? О, шикарно. Вырашылі праблему з саломаю. Так, значыцца, будзе гной яшчэ збірацца. Я там чуў, што можна пабудаваць газавы гэты завод па выпрацоўцы біятопліва дзеля гэтых рэчаў. Ну, паглядзім. Галоўнае, каб яно пачало збірацца. Так, паколькі працы для нас актыўнай няма ніякай, то мы што, можа... Набудзем яшчэ кароў сабе. Колькі табе прыгава? 46. Гэта у нас будзе 58, у нас 131 ёсць. Давай. Усё. У нас поўная гэтая будзе працаваць на ўсю сваю магутнасць, адпаведна малако і ўсё іншае у нас з'явіцца даволі хутка. Ужо не 2000 будзе, а колькі там 6000, правда, за один месяц. Ну, адпаведна, калі запоўніцца 2000-6000, гэта недзе тут. І гэта ў нас, ну, няхай 1/20 будзе, правда? Ну, нормально, слухайце, за паўгады яна назбірае гною.
Ніфіга собі я бур'ёнак набраў, так. Так. Мы ж дзеля гэтага ўсё гэта замуцілі. У нас будзе малако, у нас будзе ўсё. Дарэчы, вось пакуль яно тут збіраецца, то і выходзіць на нейкую прадукцыйнасць. Падаецца, максімум будзе 80%. Так, давай мы гэтае поставим на месца. Так, яно ж тут было, правда? Ать. Ось так, шикоўна. Так, з каровамі мы завершылі на сёння свае працы, з авечкамі таксама, з гэтым мы ў лютым запускаемся. У лютым гэта праз студзень, праз 1 месяц. Ось так, 18-19 месяцаў, выдатна. Тут у нас як? Цяля гэтыя малыя ўсё ж, слухайце, яшчэ малыя. Яны ўсё ж малыя, як гэта 5 месяцаў жывуць у мяне, яны яшчэ малыя? Вы што, падурэлі? Трэба цяпліцы паставіць, дарэчы. Бо яны надзейна прыносяць нам прыбытак з гэтага боку. Нуля, слухай, яны ўсё яшчэ стаяць кепска нават. Давай. Так, 73, гэта, ну, як найменей адная цяпліца. Панель будаўніцтва. Сюды давай. Так, сюды, будаўніцтва. Бункеры... Так, абсталяванне катэджа, не тое. О, цяпліца. Так, вось гэтае мне трэба. І мы цябе давай зараз... Вось тут і паставім. Гэта у нас ваду у той бок. Так, а калі мне падабаецца, што вось тут застаецца гэтая трава. Добра, хай будзе так. А што табе перашкаджае? Чаму з іншым аб'ектам? А што тут перашкаджае так? Гэта цялятнік перашкаджае так? Вау! Ну добра, давай вось так. Так, аднаго хапае. Зараз нам трэба толькі гэтыя выраўняць. Сюды... Так, залагодзіць трэба. Ось так, залагодзіць усё. Ага. І вось тут. Максімальна. Шикоўна. Так, на одну цяплічку хапіла грошей. Цікава, што з гэтым рабіць. Давай зараз пафарбуем. Пафарбуем, павялічым. О, так, прыгажосць. Ось так зрабілі. І выдатна. То бок улезе нам яшчэ адна цяпліца сюды толькі. Вось чаму цікава вось гэты? Кавалачак не хоча так працаваць, як належыць, але ўжо як ён. Так, давай наладзім капусту. Алекс сказаў, што капуста ў нас ідзе добра. Як справа, дарэчы, у нас з вадою тут. Я ж спадзяюся, аўтаматычна яно ўжо запампавалася ўсё. Шикоўна запампавалася. Так, капуста. І адразу на продаж. Так, уключыць. Усё? Все астатняе не актыўна. Гатова. Халера, вытрацілі ўсе грошы. 130 000 было. Трасца.
Так. У любым выпадку я задоволены. Так, у наступным месяцы мы ще будем сабе яйкі пінаць. Вось, але ўжо зможам паставіць яшчэ одну цяпліцу. Мяркую, што так, недзе, плюс-мінус. І... Ну і паглядзім на кароў. Дарэчы, як там у нас з крамаю? Гэта што такое? Жатка? Усё зразумеў. Гэта той, які робіць корм з гэтага. Ну, з сіласа ўсяго астатняга. Ну, будзем чакаць. Дарэчы, нешта цёлак нашых не павялічылася колькасць на выгане. Давай. Студзень сустракаем. Паладзін, вітаначкі. Рады, вядома, цябе бачыць. Ну што, хачу паглядзець, колькі ў нас тут адбываецца ўсяго. Што ты гэту гародніну саджаеш? Настоящий крепкий хозяйственный торф у Китая продаюць. Няма тарфянікаў. Каб ведаў дзе, толькі ведаеш. Сюды. Гэта не твоё. Вось сюды нас цікавіць. Салом яшчэ хапае, бо мы туды закінулі шмат. Но травы ўжо няма. Бачыце, ўжо з'елі. Уже з'елі, трэба мець на увазе, трэба ў наступным месяцы спраўдзіць. Я нешта не падумаў зусім пра тое, што мы ж не захоўвалі сабе кармоў. Я ж усю траву прадаў. А гэта ў нас як? Яшчэ расце, а там... І гэтае расце. То бок нам трэба... В наступным месяце трэба будзе быць акуратным. Праз тое, што ў нас кармоў можа не хапіць, слухайце. Так, добра, давай спачатку воўнаю займемся. Все ж таки студзень прыйшоў, трэба паразмяркоўваць тут усё. Паладзін, як справы, што цікавага адбываецца ў жыцці, як уходныя прайшлі? Што было, можа, дзіўнага, не дзіўнага? Можа, глядзеў, што, дарэчы, ўсё з Шаграэлем на ягоным стрымы глядзелі гэтага бяздомнага бога. Я штосьці такое ўзгадваю, калі глядзеў. Але мне не зайшоў цалкам, але ўчора так вось пад Ведзьмара, ведаеш, пад пераклад, нармалёва. Смешны дзіцячы мульцік. Ну куди ж ти? Давай. Трэба, дарэчы, паглядзець, колькі ў нас у месяц выдаткі ідуць, бо я ведаю, што 1500 недзе 1700 ідзе на крэдыт. Вось, і... Так, чакай, давай сюды спачатку, бо гэта важнейшы. Вось, і ўсё астатняе гэта павінна быць утрыманне жывёлы, прадпрыемства, вось гэтае. Бо мне падаецца, ўжо тут нармалёва набудавалі з улікам таго, што і кароў набылі вельмі шмат, то павінны там мінусы выходзіць штомесяц такі, бляха, пад 5. Уже павінна быць. Гаспадарка расце.
Подойди. Так, незанятны трохі быў. Так, мне ж гралі складана глядзець, чаму? У яго мішур... зашмат ёсць свердзіць відэаблікай. У чаце ўсё скача, паведамленне. Зразумеў. Так, усё. Напампавана. От тады ясна, зразумела, што тут можа быць яшчэ, калі так не падабаецца. Дзед, што вырве? Кажы. На чацвер, пёнтак збіраемся? Ну, вядома, так, на гэтым тыдні збіраемся. Ready or not, альбо Breakpoint, як сабе пажадаеш. Мне падаецца, ўжо калі на пазамінулым тыдні у нас так вельмі смешна атрымалася, на гэтым тыдні наўрад ці ўдасца. Усё трэба запускаць, вытворчасць. Заўважылі? Так, хадзі сюды. Значыцца, пачнем з гэтага месяца, ўжо запускаемся. Дзве прадзельні, каб яны выдавалі тканіну на фабрыку нашу. Ателье. Так, хадзі сюды. Ланцужок вытворчасці тут. Сюды ва ўласнасці тут. Воўна. Дыстрыбуцыя стаіць, толькі трэба падрубіць. Праўда ж? Падрубілі. Гэтае стаіць, і яно падрубленае. Трывае. Чаму не актыўна? Таму што, вось гэтае трывае. І вось гэтае трывае. Усё. З гэтага месяца у нас дзве прадзільні будуць працаваць на вытворчасці ателье. Ну, чакаем прыбытку. Чакаем шмат прыбытку. Як там па коштах яны зараз падаюць чамусьці у студзені, але ў лютым вырастаюць зноў. Так, пойдзем на больш складаныя таскі. Ну добра, хутка Ready or Not выпусцяць новае DLC, таму час рыхтавацца, добра. Як скажаш, Блэрва, ты тут галоўны, ты камандзір. Так. Ведаеце, што я хацеў бы даведацца, як там нашыя авечкі, ці яны сілас ядуць, сілас не ядуць, я так і падумаў. Гэта я праз тое, што хацеў бы зрабіць усё ж такі цюкаванне на сенаж, вось дзеля гэтых. Нам прыйдзецца ўсё ж такі мець і сена, а то я думаў, што прадаць можна сабе, дарэчы, абсталяванне гэта, але не. Продаж не ухваляецца гульнёю. Так, вось гэтае можна прадаць, чырвонае. Бо вось гэтую частку, мабыць, я не пазбіраю, правда? Вось гэта вось кавалачкі тут застанецца назаўсёды. Дай пох. Так, ежу кароўкам. Не забыцца у наступны месяц набыць. Так, што па працы? Ёсць? Да, вядома, што ні халеры няма. Дык а што, ты дзве прадзельні пабудаваў, калі яны прастоўваюць? Адна я толькі стаяла, праз тое, што не хапала сыравіны. Праз гэтае я пабудаваў дзве вось гэтыя аўчарні дадаткова. Яны, праўда, яшчэ не выйшлі на сваю максімальную магутнасць, але ж намагаюцца. Так, 96 спраўдзіно усялякі пагоды, што такое.
Ён тыпу каб снег прыбіраць. Вы дзе-небудзь снег бачылі? У нас тут студзень. Ніякага снегу няма. Не студзень, выбачаюся, снежень. Вось зараз будзе студзень, падаецца. Ці наадварот, ну карацей. Ну давай уже, давай, люты, запускай. Можа ў лютым хаця б снег выпадзе. І халеры, бляха, ніякай розніцы. Там ідзе, я не ведаю, бляха, на якім поўдні мы знаходзімся. Дарэчы, суседняе поле. Пшаніца. У нас жа ж тут трава ёсць, глядзіш ты. Мы ж можам гэтае пазбіраць на корм нашай скаціне. Як вы тут не паздыхалі? Жывыя? Жывыя, так, ага. Ежа, 58, а было 81, то бок, не, мы яшчэ дажывем. Марна я тут. Хвалююся за іх, ты паглядзі. Все будзе добра. Чакай. Колькі ў нас тут малака? 6000, ну як я і думаў. 60 кароў даюць. Кожная дае па 100 літраў штомесяц. Уявіце сабе, 100 літраў на месяц, гэта прыблізна па 3 літры на дзень. Божах, на што за надоі? Дыктатара на вас няма. Так, Жышка. Добры фермер, не паздыхалі, так, так, так. Менавіта. Усё шыкоўна. Усё расце, прыбутак маецца. 180 000, заўважылі? О, гэта прыляцела ў мінулы месяц. Так, фінансы, глядзім. Колькі ў нас выдаткаў? Вады ў нас 1500 вытрачаецца. Так, добра, гэта ў нас стаўка па крэдыце. Яна вядомая. 170 это што? Вытворчасць на 500. Зразумела. Нейкую одну галаву прадаць паспелі ўжо. Ну, нічога. Так, прадукцыю ўжо прадалі на 30. 90 000 у месяц у нас будзе з прадукцыяй мецца. Шыкоўна. Шыкоўна. Просто, бляха, ачмурэнна. Так, давай бавоўну. Воўну, дакладней казаць воўну. Параскідаем зноўку. Так, ну тады ўсё ж у Беларусі адразу выбудуем вытворчасць, потым думаем, дзе ўзяць сыравіну, будуем вытворчасць сыравіны, думаем, куды дзець залішкі, будуем вытворчасць. Ну, гэта так. Усё як у жыцці. Зараз я вось павыношу гэтую воўну туды, куды трэба. Тут троху зменена было, дарэчы, магутнасці атэлье і прадзелін, бо я памятаю, што на адну прадзельню дзве аўчарні было аж занадта, ну, трошачкі занадта. Вось, а ў гэтай частцы нават не хапае. Так, ну ў лютым максімальныя кошты на адзенне, то бок мы павінны зарабіць больш за 100 000, мне падаецца. А няма модаў, каб адразу з аўчарні на завод воўну адпраўляць? Падаецца, што ёсць такое нешта. Але ж трэба знайсці спачатку, пашукаць. Я даволі працяглы час не мог сабе мод знайсці, каб аўтаматычна ваду пастаўляць. О, тыля. Гэта ўжо закідалі ўсё. Зараз мы другую будзем закідваць. Ёсць адчуванне, што мы ўжо гэтай воўны выпрацоўваем сябе болей, чым дастаткова. І гэта добра.
І гэта добра. Гэта азначае, што тканіна будзе выпрацоўвацца дастаткова, каб загрузіць наше атэлье, альбо прыйдзецца будаваць трэцюю прадзільнішча. Што мяне вельмі здзівіць, каб 3 прадзільні сілкавалі адное атэлье, ну гэта неверагоднае нешта. Куды? Прышпільныя гэта авечкі. Так, гэта таксама заправілі ўсё. Так, наколькі я памятаю, тканіны было на пачатак месяца у нас 14 літраў. Зараз трэба будзе спраўдзіць, а колькі ў нас застаецца, калі працуе 2 прадзільні. Гатова. Я задаволены. Глядзім на ланцужок вытворчасці. Так. Тут зразумела ўсё, тут поўнае, тут ніякіх перашкод. Вось яна кравецкая майстэрня. 28. Яно копіцца. То бок у нас зараз вытворчасць адзення на 100% працуе, плюс 14 літраў застаецца. Мне падаецца, гэта шыкоўна. Вось адзінае, што вытворчасць воўна у нас зараз перавышае нашыя патрэбы, але нічога. Мы ўсё, што вось гэта яны залішаць, надпрадукуюць, назовем гэта так, мы гэта прадамо у іншае месца. Усё, тут усё у нас з прадзільнямі і усялякімі кравецкімі майстэрнямі мы завершылі. Там як, дарэчы, падраслі. Подросли. Чуете? Малое выросло. А ну, ходи сюда, горезливое я, какое несется. Вось яны. Хе-хе. Малеча. Такое, блях, килограмм 40. Недзе важыць. І, дарэчы, заўважце, яны колер усе змянілі. Яны сталі ўсе чорныя, як куплялі. А калі вось былі малыя, яшчэ былі рудыя. Колькі ты важыш? Ён толькі паказвае 7 месяцаў, гэтак далей, а як паглядзець? Вось тут. Ну тут вагу не пішуць. Шкада, маглі б напісаць, дарэчы, вагу. Так, сена дастаткова, яшчэ трава ёсць, дарэчы, во. Сіласам іх можна карміць, добра. То бок можна кароў і быдла гэтае, скаціну, карміць сіласам. Гэта добра, то бок трэба набыць толькі нам цюкавацель, каб гэта ўсё запакоўваць на палях нашых. Турма мяне Турма мяне жывёл. Паладзін. Але ж ты брыдкі, які, ну ты паглядзі на сябе. Так. Ежа нам хапае, салома ё, трава ё, там усё ё.
180 тысяч на рахунку маецца. Давай паглядзім. О, фент. А ты што, 170? Не, я такі не хачу. Гэта гаўно. 40 кілометраў? Не, гэта той самы зялёны, які ў мяне стаіць ужо. А я хочу сябе іншага, магутнага, сярэдняга. Давай вось паглядзім. Слінкі попускаем. Так, машыны, ой, сярэднія трактары, вось мне такі патрэбныя. Во, вось гэта прышпільна. 182 тысячы. А лепш вось нейкі такі. Восьмёрачка. Восьмёрка гэта топ. Дойцфар. А, дарэчы, ён у мяне стаіць, падаецца, правда ж? Гэта ж я на мяне. Вось гэта. Дойцфар, так, гэта ён, восьмёрка. Во, ось яго я і хачу, ще такого. Добре, хадзім лягаем спаць. Я ўпэўнены, што контрактаў няма ніякіх. Ну так, перавязка дрэў і все такое мяне не цікавіць. Хадзім лягаем спаць. До наступнага месяца. О, лёгкая праца, якая ўзімку у нас, нягледзячы на тое, што коровы маюцца, але ўсё роўна. Шастары, усраўся, стаіш, чакаеш на мае гэтыя парады нейкія. Так, сакавік сустракаем. Люты скончыўся, і зараз будуць максімальныя кошты на адзенні. Ой, як добра. Нуля, 2500 з нас бяруць. Затое мы зарабляем па змоўшанні 30 кавалачкаў хлобана. За тое, што галовы гэтыя вырастаюць. І ўсё, і ўсё. Так, гэтае мы не чапаем, вось гэты кавалак поля свайго, бо тут павінна быць вытворчасць малака ў нас. Паставім сабе маленечкі заводзік. Можа, дарэчы, нават і сёння. 300 тысячаў ўжо на рахунку з'явілася еўрыкаў. Ну, як справы вашыя? Здаровыя коні. Паглядзім на вас, давай. Так, малако, дзе? 10 тысячаў пакуль што толькі 11 тонн малака. Затое вось 34 900. Гэта траву яны пакуль ядуць чамусь у нас. Сена не шмат яны ядуць. Нічога. Нічога. Так, жыжы хапаю, гною хапаю. Это все мы будем вывозить. Так. Давай яшчэ раз паносім наши гэтыя воўну. Паглядзім, колькі ў нас застанецца, каб на продаж. Оля, зіма прайшла, у нас, бачыце, не 3 ўжо паддоны, а 2. Цікава, чаму? Так, зразумела. І тут таксама зразумела, то бок нам нават не трэба будзе вытрашаць гэта все, трэба набываць прычэп і весці воўну на продаж, якая вось у гэтым месяцы у нас з'явілася. Так, паглядзім яшчэ на ланцужок. Што мы маем? 755, усё. Усё, мы загрузілі сваю вытворчасць на максімум. У нас усяго хапае. Тут нават яшчэ бавоўна маецца у нас, апроч воўны, якую мы не вытрачаем. Так, як там наша трава? Гатовая для кашэння ці не? Гатовая. Так, ну і адпаведна тое поле таксама я мяркую. А у нас, дарэчы, амаль што першая гадзіна шыкоўна, то бок гэта мы пакінем на наступны стрым ужо. Так, гатовы да збору ўраджай. Тут гатовы да збору ўраджай.
Давай паглядзім, колькі каштуе ў нас перапрацоўваючы завод на сыры, каб з гэтага малака сыры пачаць рабіць. Ля, хто ляціць, хто ляціць? Ці гэта бусел? Буслы прыляцелі, хлопцы. А, чмурэнна. Усё як на аватарцы. Так, шыкоўна. Давай глядзець, толькі не тут, а вось тут. Будаўніцтва. Будаўніцтва. Колькі каштуе вытворчасць малака? Цяпліца, культыватары, генератары, фабрыка. Млыны. Не, о. 210 тысячаў. І можна, дарэчы, набываць. І што ты будзеш вырабляць? Нам тое, што мы захочам жа ж, правда? І сыры, і шакалад. А ёпта. І сухое малако, і нейкія там яйкі, ці што яна патрабуе яшчэ. На розную прадукцыю тавара. Так, а яшчэ ёсць нейкі малочны завод. Так, гэта нешта вялікае. Пякарня, вось яшчэ адная. Ну, гэта не прыгожая, тая была прыгажэйшая. Ну, гэта зусім не тое. Але ж... Хай сабе і невялічка, але... А тут не напісана, колькі яна перапрацоўвае малака? О, вось такі млын я б сабе паставіў. Прышпільна. Блядь, гэта просто ля, які завод велічэзны. Так. Вось гэты 36. Колькі ён перапрацоўвае малака, цікава. У нас 68 кароў, то бок 7 тонн на месяц малака амаль што. Ну давай паспрабуем, праэксперыментуем. Так. Сюды, сюды, сюды. Пакуль што так пакінем. Сюды скідаць малако. Пакажы мне, колькі ты можаш чаго рабіць. Мне цікавіць сыры. 24 еврыкаў. Яшчэ, дарэчы, масла ёсць. Мы ж таксама можам масла вырабляць, правда? Малако ў пляшках не цікава. А вось сыры цікава. А, гэта моцарэлла. Яйкі. Кажу, яйкі, гэта моцарэлла. Так, добра, казіны сыр не цікава пакуль. Карацей, мы можам запаўняць малаком і рабіць сыр і масла, напрыклад. А што ў нас па коштах цікава? Сыр і масла. Што лепш? Сыр. А 4900, 5800, блядь, колеблется, оно так добро. И масло. Где тут? А где масло? Да ёпта мать, ты где? Посныкнеет яйки. О, бляха, они бы потрапило на вока и про аво. А, таннейшае. Значыцца, будзем сыры рабіць. Так, дзеля гэтага мне патрэбна, я так мяркую, зрабіць, каб малако патрапляла туды. Ці мне гэта трэба будзе вазіць цыстэрную? А ну сюды.
І вибачаюся, але прийдеться возити. Так. Набиваємо цистерну. До речі, треба перевірити нашу цистерну, яка у нас стоїть з водою, чи вона підтримує перевозку молока, бо вона виглядає ніби так. Бочка ні, хіба що не тая. Чи може тая? Ось ми гету набивали собі, правда ж? І молоко, і воду, і все остатнє. Все? Так. Шапляй. Так. Воду выливай. А чому не выливаешь воду? Ой, холера. Не, ну ты подумай, только не хочу. Так, сигнал змінить вид, toggle speed і так далі. А там у меня теплица все наполнены на 100%. Угу. Лера, как ты, бляха, задушилась? Ну и что? Як тебе не злить? Вода тут не приймається, ага. Вибачаюся, по праці написали, зараз хвилиночку. Так, ведаеце, што я тут падумаў, што бочка гэтая і малая, і Ірва ведае, што тут рабіць з гэтаю вадой. Та ёб твою мать. Так. Давай, набудзем мы з табой іншую бочку. Гэта у нас для гэтага 90 000, яна для машины. Так, все набываем. Поехали, забираем.
Так. Так, а як ми тут заповнимо собі? Молоково. Сюди, поїхали. Зачепився. Так. А ось цікаво. Молоко, яно не псуецца ў цыстэрны, то бок калі я нават зараз солью з гэтага... Ой, божахна. Ну, з фермы гэтай, сваёй. Яно не сапсуецца ў мяне ў бочцы до наступнага месяца. А тут увогуле, мабыць, нічога не псуецца, правда ж? Цікава, ты пад'язджаеш. Ну так, уручную. Уручную ўсё. Ну, я не ведаю, што тут такі высокі гэты перапад. Вось, таму так і адбылося ўжо, як я. Зараз мы гэтую бочачку з сабой падцягнем. Ось так, добра? Добра. Гной мы ў любым выпадку не зараз будзем цягаць. Вось, трошкі пазней. Там, мабыць, сквозны праезд павінен быць, каб было зручна. Ну, вядома, так. Але бачыш праз ландшафт, што адбылося? Вось што адбылося. Я-то думаў, што мы недзе вось так будзем праз ферму праязджаць. Вось тут зверху так мяу і сюды. Ну, але як пабудавалася, дык пабудавалася. Я ўжо тут, ведаеш, надта моцна на гэты конт пераймацца не стану. Так, з каровамі скончылі. Зараз мы паставім бота, каб ён нам пачаў касіць. Вось, і мы, адпаведна, на наступным... Опс, выбачаюся. На наступным стрымы працягнем гэтую справу. Усё рабіць так. Ось так. Бэмц. Стой. Усё зачапілі, прыкруцілі. Можем пачынаць сваю касьбу. І яшчэ нам трэба цюкоўшчык, каб сілас быў. Вось такія справы. Так, можа ёсць нейкі стары. Чакай, вось тут. Не, гэта не падыходзіць, гэты таксама не трэба мне, гэта занадта вялікія, гэта толькі на вялікія трактары. А гэта што ўвогуле такое? Сама скідаючы прычэп для перавозу відаў урожаю, шнекавыя прычэпы. А, гэта вось тое, што ў мяне стаіць вось гэтае, толькі больш вялікае. Так, шаноўныя мае, на гэта мы на сённяшні дзень скончым. Гаспадарку мы загаспадарылі. У нас 240 000 маецца, то бок мы сабе хуценька назбіраем яшчэ на новы трактар. Нам спатрэбіцца яшчэ прычэп нам спатрэбіцца. Вось што нам спатрэбіцца. Я забыўся зусім. Нам патрэбны пляскаты такі прычэп, каб прадаваць вось гэтыя паддоны з воўнаю. Але гэта мы ўжо зоймемся на наступным стрымы. Все запакуем. Во, і вось гэтае таксама, каб гной перавозіць. Во, прычэп-платформа. Так, на 20 000 гэты я набыў. А слухайце, а чаму б не? Вось гэтым карыстацца. У мяне ён ёсць. Ужо -1, выдатна. Вось гэта ж у мяне ёсць. І барты ў яго апускаюцца, я памятаю, што апускаюцца. Так, мне застанецца толькі бочка вось гэтая. Колькі яна каштуе, хаця б даведаць. Каб па палях раскідваць вось гэтая падыходзіць, і вось гэтая падыходзіць мне 50 000 шыкоўна.
Колькі ў яе ўлазіць? 21 кубічны метр. Ведаеце, я лепш зараз набуду. Ага. Так. І ўжо будзем ведаць, што мне застанецца толькі новы трактар. Паехалі, заберам сваю бочку. О, бачыце, гэты прычэп вялікі. Мы яго будзем выкарыстоўваць, каб воўну нашу пазбіраць. Ну і трэба прадаць, мабыць, бочку з вадою. Бо яна мне не патрэбная больш. Маю на ўвазе ваду. Так, калгаснікі, які ўбачылі, як нейкі мужик цягае цыстэрны на 8к літраў і касілку ад трактары. Ну, а ты думаў, вось гэтыя ваши ўсе ГМО. Разумееш, вось гэтая ненатуральная прадукцыя з дадаткам усяго, што ненатуральнае. Вось яно як. Універсальны адразу жаўнер. Гаўняшка. Гэтая ж бочка, яна павінна ж і раскідваць, правда ж? Я спадзяюся, тут ніякай прыблуды не трэба будзе купляць, каб яна раскідвала па палях тое, што мае кароўкі наробяць. Вось мы яе тут паставім. Мне падаецца шыкоўна. Ну што, вось так вось мы скончым сённяшні стрым. Усім велічэзны дзякую за ваш прагляд, за ваши падабайкі, падпіскі, якія там, мабыць, былі, за фолавы, калі гэта раптам Twitch планка з фарсункамі. Мабыць, добра, давай паглядзім пад хвост. Бачыш, тут няма нічога такога. А затое ёё вось гэтая нейкая труба. Хаве. Паглядзім. Галоўнае, што у нас ёсць куды збіраць гэты жышку. Вось. Вас, хлопцы, на твічы я перадам, вядома, камусьці зараз. Паглядзім, хто ў нас стрыміць з асоб. Незнарок, Ралев, Михась. Ого. Ой, Resident Evil. Мне падаецца, да Михася мы скочылі ў мінулы раз. Давайте, па традыцыі, панядзелак пачнем з Ралефа. Хто раніцу пачынае з кавы, то панядзелкі з працы, а мы з Ралефам. Вам велічэзны зноўку дзякуй. Як заўсёды, не забывайцеся падтрымліваць вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Побачымся заўтра на Long Dark. Усім пакуль, добрага панядзелка.